Вітаю вас, дарагія сябры, у Міністэрстве дзяцінства на тэлеканале «Беларусь-4 Брэст». Скажу вам шчыра, кожная тэлевізійная сустрэча з вами – гэта сапраўдны скарб. І сёння разам з вами мы абмяркуем вельмі цікавую тэму пра каштоўныя скарбы і пра людзей, якія захоўваюць гэтыя скарбы ў нашай краіне. А зараз сустракайце удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Маргарыта. Добрый вечер. Кіра. Вітаю вас. І Дзяніс. Прывітанне, сябры. Рада вас вітаць, паважаныя сябры, на пасяджэнні Міністэрства дзяцінства. І зараз традыцыйна давайте раскажам нашим тэлегледачам, хто за што адказны сёння ў Міністэрстве дзяцінства. Калі ласка. Я міністр эканамічнай бяспекі. Я міністр выратаваных каштоўнасцей. А я маю гонар быць запрошаным ганаровым сябрам Міністэрства дзяцінства. Вельмі добра, Маргарыта, вось з вас мы і пачнем. Калі ласка. З задавальненнем. Я вучуся ў сярэдняй школе нумар 1 горада Брэста у мытным класе. Паглядзіце, якая на мне прыгожая форма. Я вельмі ганаруся. Гэта клас ваенна-патрыятычны, клас мытнай накіраванасці. Кожны ў нашым класе носіць форму са знакам адрознення – мытны клас. Такія прадметы, як матэматыка і англійская мова, мы вывучаем на павышаным узроўні. Таксама мы вывучаем яшчэ дзве замежныя мовы – нямецкую мову і іспанскую мову. Мы сябруем з брэсцкай мытняй, якая ўдзельнічае ў нашым цікавым школьным жыцці. Я ведаю, што мытнікі стаяць на варце эканамічнай бяспекі нашай краіны. Калега, я дадам, мяркую, што на варце культурнай. Колькі каштоўнасцей захавалася ў нашай краіне, дзякуючы таму, што мытнікі не дазволілі вывезці іх з нашай краіны. А адкажыце, сябры, а дзе ж знаходзіцца гэта мытня? На мяжы. Гэта такія умоўна дзверы паміж нашай краінай і іншымі дзяржавамі. Там ёсць мытнікі і пагранічнікі. Пагранічнікі сочаць за тым, каб ніхто незаконна не трапіў у нашу краіну, а мытнікі сочаць за тым, каб ніхто не прывез у нашу краіну што-небудзь небяспечнае і не вывез што-небудзь каштоўнае. Дарэчы, падкажу сябрам, злодзеяў, якія перавозяць нешта незаконна праз мяжу, называюць кантрабандыстамі. Пра гэтае слова мы яшчэ даведаемся і пачуем яго неаднойчы падчас сённяшняга пасяджэння. Галоўнае, мы зразумелі, што гэта злодзей. І зараз разам з нашымі самымі маленькімі тэлегледачамі мы не дазволім кантрабандысту, злодзею здзейсніць свае злачынныя мэты. І дапаможа нам у гэтым наша гульня-сцежка. Вось тут ёсць лабірынт, вось злодзей-кантрабандыст, а вось мэта, да якой яму трэба будзе ісці. Наша задача яго заблытаць і не даць яму пайсці па правільнай сцежцы. Ну што, сябры, скажаце? Спыняем тут кантрабандыста, не? Не, няхай ідзе. Няхай ідзе, бо ідзе няправільна, так, а тут, глядзіце, вярнуўся, пайшоў у правільным накірунку, так, спыняем, і ён вяртаецца назад. Так, тут таксама паставім яму такую перашкоду. Ну, я мяркую, што вы ўжо здагадаліся разам з тэлегледачамі, якая сцежка правільная, і сапраўды не далі кантрабандысту па ёй прайсці. А яшчэ больш цікавага па гэтай тэме нам раскажа сёння ганаровы госць нашага пасяджэння. Гэта афіцыйны прадстаўнік брэсцкай мытні Базака Вера Владимировна. Сустракайце. Вітаю вас, шаноўныя удзельнікі пасяджэння. Прывітанне, Вераніка, тэлегледачы. Я вельмі рада далучыцца да вашай размовы, пачатак якой я з задавальненнем таксама паслухала. І мне здаецца, што вы ўжо нямала ведаеце пра тое, што такое мытня і для чаго яна патрэбна. І з кантрабандыстам вы смела справіліся. Малайцы! Вера Владимировна, раскажыце нам, калі ласка, больш падрабязна, ўсё ж такі, як гэта ўсё працуе? Наогул тэрмін мытня паходзіць ад слова «мыта», што азначае плату за перавезены груз пры превышэнні усталяванай заканадаўствам нормы. У сваю чаргу прафесія мытнік з'явілася тады, калі зарадзіліся першыя гандлёвыя адносіны паміж людзьмі, абшчынамі і нават цэлымі народамі. Сёння спецыяліст мытнай справы стаіць на варце эканамічнай бяспекі нашай дзяржавы. Што гэта азначае? Па-першае, гэта падтрымка айчынных вытворцаў і, канешне, папаўненне бюджэту нашай краіны.
Але акрамя гэтага мы таксама сочым за тым, каб у нашу краіну не ўвазілі забароненыя прадметы. Ці не вывазілі, напрыклад, каштоўныя рэчы, якія з'яўляюцца скарбам усяго народа. Вера Владимировна, вы сказали, что мытня сошить, каб ніхто не ўвозіў у нашу краіну нешта небяспечнае, шкоднае. Гэта зразумела. А калі нехта вырашыць з нашай краіны у іншую вывезці нейкія небяспечныя рэчы? Дзякуй, Дзяніс, за пытанне. Гэта сур'ёзная тэма. Паспрабую адказаць наступным чынам. У сваю чаргу, у кожнай краіне небяспечныя рэчы, такія як зброя ці атрута, могуць стаць пагрозай для жыцця людзей. Таму іх нельга трымаць, захоўваць ці перавозіць. Гэта вялікае злачынства. А як мы ведаем, за кожнае злачынства ёсць і пакаранне, прадугледжанае заканадаўствам. Таму, калі вы плануеце перасякаць мяжу, уважліва паглядзіце мытныя правілы, нормы той ці іной краіны. Паважаны ганаровы госць, а што наконт каштоўнасці, якія з'яўляюцца здабыткам усяго беларускага народу? Хто вырашае, што, напрыклад, тая ці іншая карціна з'яўляецца здабыткам усяго народа, а іншую можна пераводзіць праз мяжу? Безумоўна, Кіра, ёсць прыкметы, па якім вызначаецца значнасць гісторыка-культурнага прадмета. Часцяком недобрасумленныя людзі спрабуюць перавесці праз мяжу гэтыя каштоўнасці незаконна, напрыклад, выкарыстоўваючы схованку. Вось чаму мытніку неабходна заўсёды быць вельмі уважлівым і валодаць так званым нюхам, каб знайсці гэтыя схаваныя прадметы. А для таго, каб пацвердзіць, адносіцца знойдзены прадмет к гісторыка-культурнай каштоўнасці ці не, ён адпраўляецца на спецыяльную экспертызу. Напрыклад, у Мінску у нас існуе мытная лабараторыя з экспертамі, якія заўсёды гатовы гэта пацвердзіць. Сябры, а вы ведаеце, што ў Брэсце ёсць нават музей, дзе захоўваюцца каштоўнасці, якія не далі вывезці праз мяжу. Гэта музей выратаваных каштоўнасцей. Вельмі слушная заўвага. І вялікую ролю ў выратаванні гэтых каштоўнасцей адыгралі супрацоўнікі брэсцкай мытні. Хочаце паглядзець? Канешне! Ну, а мы, ў сваю чаргу, запрашаем усіх на нашу імправізаваную тэлеэкскурсію ў музей выратаваных каштоўнасцей. Вось, паважаныя сябры, гэта і ёсць музей выратаваных каштоўнасцей. Гэты музей не мае аналагаў на тэрыторыі як Беларусі, так і ўсяго СНД. Ён быў заснаваны 4 лютага 1989 года. І якраз такі ў тыя гады брэсцкімі мытнікамі было затрымана вельмі шмат гісторыка-культурных каштоўнасцей. Таму улада горада разам з кіраўніцтвам брэсцкай мытні вырашылі адкрыць гэты спецыяльны музей. Сёння гэты музей прадстаўляе экспанаты, затрыманыя брэсцкімі мытнікамі пры спробе іх вывазу за мяжу. Давайце паглядзім падрабязней. Канешне, мы нават можам самі правесці экскурсію для нашых гледачоў. У музеі выратаваных каштоўнасцей знаходзіцца больш за 300 экспанатаў, а яшчэ каля 3000 захоўваецца ў фондах. Значная частка – гэта духоўная спадчына. Паглядзіце уважліва на гэтую ікону. Бачыце? Яна сабрана з некалькі частак. Гэта зрабілі злачынцы, калі пытались перавесці ікону праз мяжу, але мытнікі спынілі гэтае злачынства. Яшчэ ў музеі ёсць шмат прыгожых і старадаўніх ікон. Напрыклад, некаторым больш за 500 гадоў. А я хочу вам паказаць гэтую экспазіцыю. Паглядзіце, якая прыгожая ваза і посуд. А вось гэты дзіўны прадмет – запалачніца для запалак. Дзяўчаты, скажыце, а для чаго патрэбен такі нож? Напэўна, для прыгатавання розных страў. А мне падаецца, што гэта нейкая зброя або рэліквія, якую перадавалі праз пакаленні. А вось і не здагадаліся. Гэта спецыяльны нож, які выкарыстоўваўся для паперы, напрыклад, для лістоў ці канвертаў. А вось тут кітайскі куток. Тут таксама можна ўбачыць цудоўныя рэчы для пісьма.
Сябры, мне спадабаліся карціны. Ёсць тут нават партрэты дзяцей. Увагу я звярнула вось на гэту. Я хацела даведацца імя аўтара, але тут напісана невядомы аўтар. У музеі патлумачылі, што кантрабандысты не клапаціліся пра мастацкую каштоўнасць карціны. Як добра, што гэты карціны не вывезлі з нашай краіны, і іх можна пабачыць тут. Мне спадабаўся наш музей. Дзякуючы яму я даведаўся шмат многага і цікавага. Мне таксама спадабаўся гэты музей. Я яго абавязкова прапаную сваім сябрам. Работа мытніка вельмі цікавая. Дзякуючы ім сёння мы можам убачыць усе гэтыя каштоўнасці. Вера Владимировна, скажите, калі ласка, а дзе яшчэ можна пазнаёміцца з работай брэсцкай мытні? Пазнаёміцца з работай брэсцкай мытні, яе гісторыяй і дзейнасцю можна, калі прыйсці да нас на экскурсію па гістарычнай экспазіцыі брэсцкай мытні. А для тых, хто хоча больш даведацца пра прафесію мытніка і брэсцкую мытню, мы заўсёды запрашаем і чакаем. А зараз я вам прапаную разам з нашымі тэлегледачамі замацаваць веды па тэме нашага сённяшняга пасяджэння. Будзем вызначаць, як паводзіць сябе кантрабандыст, а як сумленны чалавек. Итак, ситуация першая. Нейкі чалавек вязе з сабой гісторыка-культурную каштоўнасць Беларусі і вязе яе неафіцыйна, вязе яе таемна. Хто так паступае? Кантрабандыст. Малайцы! А калі іншы чалавек вязе з сабой паштоўку, сучасную паштоўку з выявамі гісторыка-культурных каштоўнасцей Беларусі, каб падарыць сябрам і больш распавесці пра нашу краіну. Хто так можа зрабіць? Сумленны чалавек. Так, можна. Уявім сітуацыю, калі нехта з вас, напрыклад, узяў з сабою любімую шакаладку беларускай вытворчасці. Вядома, што беларускай вытворчасці так можа паступіць хто? Сумленны чалавек. Конечно, сумленны чалавек. А калі іншы чалавек узяў такіх шакаладак вельмі много і нават іх схаваў недзе ў аўтамабілі. Ён сумленны чалавек ці кантрабандыст? Кантрабандыст. Добра адказалі, але рабіць так нельга. Дзякуй, Вера Владимировна. Ну а зараз пасля такога практыкавання нам неабходна падвесці вынікі, якія высновы зробім сябры, калі ласка. На варце эканамічнай бяспекі нашай краіны штодзённа стаяць супрацоўнікі мытні. Мытнікі сочаць за тым, каб ніхто не вывез што-небудзь каштоўнае з нашай краіны. Перавозіць праз мяжу нешта небяспечнае і шкоднае катэгарычна забаронена. Гэта злачынства. Вера Владимировна, азнаёмцеся, калі ласка. Я вельмі рада, што вы так добра разабраліся ў працы брэсцкай мытні, таму з усімі высновамі я згодна. А Міністэрства дзяцінства замацоўвае вашы высновы пячаткай. Дзякую вам, сябры. На гэтым наша пасяджэнне Міністэрства дзяцінства завершана, але будьце разам з намі, бо наперадзе нас яшчэ чакае чытанка. Дарагія сябры, сёння мы разам з вамі даведаліся, якую важную ролю адыгрывае мытня, а таксама наведалі музей выратаваных каштоўнасцей. І сёння разам з вамі мы прачытаем верш пра вялікі скарб усяго беларускага народа, якім можна дзяліцца з усімі і з вялікім задавальненнем. Гэты вялікі скарб – мова, і верш на гэту тэму напісаў наш земляк Васіль Казачок пра родную мову. Вечны скарб, дарагі, наша мова. Яркі светач у цемры начы і душэўнага шчасця ключы. Вечны скарб, дарагі наша мова, будзем рупіцца, матчына слова. Для нашчадкаў жывым зберагчы. Вечны скарб, дарагі, наша мова. Яркі светач у цемры начы. Дзякуем, сябры, за яшчэ адну вельмі цікавую сустрэчу. А мы зноў пабачымся з вамі роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!